Найлепшы мужчына для шлюбу. Які ён? Пра гэта я запыталася ў мужчын. Паслухаем іх адказы. Але нават ідэальнага партнёра недастаткова для ідэальнай сям'і. Жанчына можа сама ўсё сапсаваць. Разгледзім з вамі гісторыю адной біблійнай пары і павучымся ў яе, як рабіць не трэба. Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, рада, што вы далучыліся да нас. Мы часта абмяркоўваем пытанні сямейных жанчын, зносіны з мужам, выхаванне дзяцей, вядзенне хатняй гаспадаркі, але я ведаю, што нас слухаюць і маладыя незамужнія дзяўчаты. Ад адной са слухачак мы атрымалі такое пытанне: як знайсці добрага мужа? Аднойчы мы гаварылі на гэту тэму на прыкладзе біблійнай гісторыі Ісака і Рэбекі. Але я падумала, што не варта ідэалізаваць адносіны біблійных пар. Яны таксама былі грэшнымі людзьмі. І часта іх прыклад не толькі ў тым, як трэба рабіць, але і ў тым, чаго пераймаць не варта. Сёння мы пагаворым, як развіваліся стасункі Ісака і Рэбекі пазней, чаму мы можам навучыцца на іх памылках, але спачатку пашукаем адказ на пытанне нашай слухачкі. На што звярнуць увагу, калі выбіраеш мужа? У каго спытаць пра гэта, як не ў мужчын? Я пытала знаёмых братоў, якія клапоцяцца пра свае сем'і і выглядаюць надзейнымі сужонкамі. Думаю, ім можна давяраць і хачу падзяліцца тым, што пачула ад іх. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Першае, што падкрэсліў Юрась, выбар партнёра – гэта адно з самых важных рашэнняў у жыцці жанчыны. Ён называе шчаслівым той шлюб, у якім шчаслівыя абое – і мужчына, і жанчына. Ён ведае, якімі якасцямі павінен валодаць мужчына, каб стаць добрым мужам, і, адпаведна, мужчына з якімі рысамі наўрад ці зможа клапаціцца пра сям'ю належным чынам. Юрась прасіў перадаць маладым сёстрам, што выбіраць трэба не толькі сэрцам, але абавязкова прааналізаваць розумам. Не дазвольце сабе праз пачуцці і эмоцыі праігнараваць папераджальныя знакі. Успрымайце іх сур'ёзна. Абмяркуйце з бацькамі або сябрамі, якія клапоцяцца пра вас. Бог прызначыў, каб шлюб доўжыўся ўсё жыццё. А жыццё – гэта немалы час. Дык што можа быць прыкметай небяспекі? Калі ты зловіш свайго хлопца на хлусні камусьці іншаму, можаш не сумнявацца, што ён схлусіць і табе ў будучыні. Калі заўважыш, што ён любіць спаць і не выконваць даручаную яму працу, ён хутчэй за ўсё застанецца лянівым і тады, калі стане мужам. Ці мае прэтэндэнт на тваё сэрца якія-небудзь залежнасці, напрыклад, курэнне, алкаголь, наркотыкі, азартныя гульні або парнаграфія. Гэтыя дрэнныя звычкі каштуюць шмат грошай. Грошай, якія вам могуць спатрэбіцца ў будучыні, каб пракарміць сваіх дзяцей. Такія залежнасці таксама прыводзяць да змен у паводзінах і нават да фізічнага гвалту. Таму будзь уважлівай. Залежнасць – гэта чырвоны сігнал. Калі малады чалавек кіне свае залежнасці дзеля цябе, пачакай дастаткова часу, каб пераканацца ў шчырасці і цвёрдасці гэтага намеру. На жаль, я бачыла выпадкі, калі мужчына вяртаўся да залежнасці ўжо пасля заключэння шлюбу. І гэта трагічна. Калі гаварыць пра добрыя якасці, то мой іншы знаёмы Алесь назваў цэласнасць або грунтоўнасць мужчыны. Гэта азначае, што чалавек не паступаецца сваімі добрымі стандартамі. Ён стаіць на трывалым падмурку, які б вецер перамен не прыйшоў, якія б спакусы або нягоды не адбываліся ў жыцці, ён працягвае трымацца тых жа прынцыпаў, што і ў добрыя часы. Напрыклад, калі ў чалавека з цэласнасцю ёсць спакуса скрасці, ён усё роўна не зробіць так, бо ведае, што гэта няправільна. Муж з цэласнасцю можа сутыкнуцца са спакусай заглядацца на іншых жанчын, але ён наўмысна адвядзе позірк, каб не падмануць сваю жонку.
Ён не будзе хлусіць жонцы пра фінансы ці пра тое, дзе ён быў. Ён будзе верны абяцанню любіць сваю жонку, пакуль смерць не разлучыць іх. Праўда ў тым, што цэласнага мужчыну знайсці няпроста. Але Алесь прасіў вас чакаць столькі, колькі спатрэбіцца. Не выходзіць замуж, пакуль не знойдзеце яго. Вы будзеце вельмі радыя такому рашэнню. Паверце, гэта зэканоміць вам шмат душэўнага болю і турбот. Добрых якасцяў партнёра недастаткова для шчаслівага шлюбу. Гэту думку падкрэсліў мой знаёмы Дзяніс, калі падзяліўся гісторыяй сваёй сям'і. У коле сяброў ён ведаў шмат жанчын, з якімі было прыемна мець зносіны. Яны былі прывабнымі, валодалі добрымі якасцямі, аднак іх інтарэсы вельмі адрозніваліся ад ягоных. У некаторых былі рысы характару, якія не спалучаліся з яго рысамі. Ён разумеў, што шлюб паміж імі будзе стрэсавым. Дзяніс чакаў, пакуль знойдзе жанчыну з падобнымі інтарэсамі, такім жа ўзроўнем інтэлекту і, самае галоўнае, з любоўю да Бога, якога любіць ён. Так ён і пазнаёміўся са сваёй будучай жонкай і сёння мае шчаслівую сям'ю. Таму парада ад Дзяніса не спяшацца. Можна знайсці добрага мужчыну, але ён не будзе падыходзіць канкрэтна табе. Быць жанчынай – дар Божы. Узнікае пытанне, а што рабіць тым, хто ўжо замужам і думае, я асуджаная, я выйшла замуж і ведаю, што гэта была памылка. Вось некалькі слоў надзеі для вас. Бог вельмі добра спраўляецца з нашымі памылкамі. Яго не здзіўляе нічога, што зрабіў бы хто-небудзь з нас, бо ён ведае нас лепш, чым мы самі сябе. Ён не сядзіць на нябёсах, думаючы, глядзіце, што яна нарабіла. Я цяпер не ведаю, як гэта разруліць. Бог не такі, ён ведае ўсё. Твая сітуацыя не застаецца незаўважанай. Ён мае сілу зрабіць нешта добрае з таго, што зараз прыносіць табе боль. Давер гэта яму. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. І самая галоўная думка, якая прагучала ва ўсіх маіх рэспандэнтаў, гэта маліцца Богу пра твайго будучага мужа. Мудрая дзяўчына даверыць гэты выбар Господу, таму што ён любіць цябе і ведае, які мужчына для цябе найлепшы. Вылівай свае думкі і самыя глыбокія пачуцці Богу. Ён з'яўляецца тваім прытулкам. У Псальме 62, 8 верш абвяшчае: «Скала моцы маёй, прыстанішча маё у Богу». Тебе, ты прими хвалу,
прославят Тебе, Ты прими хвалу. Господу Христу, мае вусны хай гучно прославят Тебе, Ты прими хвалу. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы абмяркоўваем важны выбар. Па словах мужчыны, самы важны выбар у жыцці жанчыны. Паверым яму, гэта выбар будучага мужа. Мы ўжо пагаварылі пра яго рысы і пра тыя праявы, якіх варта асцерагацца, але ў стасунках заўсёды ёсць два бакі: ён і яна. Калі нешта не так, то вінаваты абое. А калі ўсё добра, то гэта заслуга і мужа, і жонкі. Таму зараз узгадаем біблійную гісторыю і павучымся на памылках яе удзельнікаў. Паслухаем пра падман, гнеў і каханне, парушаныя і выкананыя абяцанні. Рэбека была маладой веруючай жанчынай з добрым характарам, і яе выбралі жонкай Ісааку, сыну Абрагама. Яна стала часткай вельмі важнага абяцання, якое Бог даў Абрагаму, што ён будзе бацькам многіх народаў і што ў яго будуць мільёны нашчадкаў. Гэта быў добры выбар шлюбу як для Ісака, так і для Рэбекі. Сказана, што Ісак вельмі любіў яе. Гэта надзвычай важна для жанчыны. А яму пашчасціла ў тым, што яна была для яго асаблівым суцяшэннем пасля смерці яго маці. І нават гэтая добрая жанчына зрабіла некалькі памылак, але пра гэта крыху пазней. Думаю, Абрагам шмат разоў казаў Ісаку пра Божае абяцанне, і ўсе з нецярплівасцю чакалі нашчадкаў, а іх усё не было. У Рэбекі амаль 20 гадоў не было дзяцей. У кнізе «Быцця», раздзел 25, верш 21, чытаем: «І прасіў Ісаак Господа пра жонку сваю, бо яна была бясплодная, і Господ быў упрошаны ім, і зачала Рэбека, жонка ягоная». Але радаваліся нядоўга, два дзіцяці змагаліся адно з адным у яе ўлонні. Дзеці так валтузілі адно аднаго, што Рэбека пайшла пытацца да Господа: «За што мне гэта?» Думаю, яна перажывала моцны боль і непаразуменне. Калі надышоў час, нарадзіліся двайняты. Першы быў вельмі чырвоны і касматы пры нараджэнні. Ён быў пакрыты такім густым валоссем, што можна было падумаць, што ён носіць вопратку. Таму яны назвалі яго Эзау, што азначае касматы. Ці можаце вы ўявіць сабе такое імя? Потым нарадзіўся другі з двайнят, рука якога трымала пятку Эзава. Таму яго назвалі Якуб, што азначае «ён трымаецца за пятку» або «ён падманвае». Калі касматы і ашуканец раслі, Біблія кажа, што тата Ісаак любіў валасатага Эзава, а Рэбека аддавала перавагу ашуканцу Якубу. Выглядае на тое, што стасункі ў сям'і не былі здаровымі. Бацькі выбіралі сабе любімцаў, адпаведна, былі і нелюбімцы, да таго ж яны раздзяліліся, не мелі згоды паміж сабой, перацягваючы коўдры кожны на свайго улюбёнца.
Эзаў стаў умелым паляўнічым, а Якуб любіў заставацца дома, таксама ён любіў гатаваць. Аднойчы, калі Эзаў вярнуўся дадому знясілены і галодны, ён адчуў пах сачэвіцы, якую гатаваў Якуб, і папрасіў міску супу. Якуб, ашуканец, памятаем, так, сказаў, што абмяняе ежу на першародства Эзава. У тагачаснай культуры старэйшы сын атрымліваў дабраславенне свайго бацькі, і гэта было надзвычай важна. Але Эзаў быў настолькі галодны, а ежа пахла так смачна, што ён па дурасці згадзіўся прадаць гэтае дабраславенне за міску поліўкі. Праз шмат гадоў, калі іх тата Ісаак састарыўся і аслеп, ён паклікаў да свайго ложка старэйшага сына, каб даць яму дабраславенне. Рэбека, жонка, пачула гэта, пайшла да свайго малодшенькага ўлюбёнца і навучыла Якуба, як падмануць бацьку. Рукі Якуба абматалі казінай поўсцю, каб яны падаваліся касматымі, і адправілі яго замест Эзава. Гэты падман выклікаў вялікую горыч і нянавісць паміж братамі. Эзаў быў гатовы забіць Якуба. І маці Рэбека падрыхтавала план уцёкаў для малодшага. Яна зноў пляла інтрыгі. Мужу падала гэта як неабходнасць шукаць праведную нявесту для сына, бо там, дзе яны жылі, вакол былі няверуючыя. Яшчэ і разыграла драму. «Абрыдла мне жыццё маё з прычыны дачок Хета. Калі возьме Якуб жонку з дачок Хета, якія з дочак гэтай зямлі, дык навошта мне жыццё?» Ісаак спалохаўся за жонку, тут жа паклікаў Якуба і адправіў у іншыя землі да дзядзькі Лябана, ажаніцца з адной з яго дачок. А Лябан, брат Рэбекі, быў такі ж хітры, як яна, відаць, гэта сямейная рыса, абяцаў Якубу сваю дачку Рахель, у якую той закахаўся, праз 7 гадоў працы. Хлопец сумленна адпрацаваў такі немалы перыяд на дзядзьку, а дзядзька ў шлюбную ноч цішком падсунуў яму Лею, сваю старэйшую дачку, якая была не такой прыгожай, як Рахель, і замуж яе не бралі. Раніцай, калі падман выявіўся, Якуб раз'юшыўся: «Чаму ты ашукаў мяне? Ці не за Рахель я служыў у цябе?» А Лябан, нібыта такі прасцячок, апраўдваецца: «У нашай мясцовасці не прынята малодшую аддаваць раней за старэйшую. Кшталту гэта не я, гэта законы такія». Але пры гэтым ён планаваў падман усе гэтыя 7 гадоў. І нават віны сваёй не прызнаў, не папрасіў прабачэння, а прапанаваў Якубу працаваць яшчэ 7 гадоў на яго, на гэты раз ужо дакладна за Рахель. Хлусня вядзе да яшчэ большай хлусні. Падман – гэта дакладна не тое, чаму трэба вучыць нашых дзяцей, як гэта рабіла Рэбека. Я думаю, што ўся гэта гісторыя – выдатны урок веры. Калі мы давяраем сітуацыю Бога, аддаём у яго рукі, а не бярэм у свае, ён знойдзе рашэнне і выруліць найлепшым чынам. Рэбека забылася на свой досвед, ёй трэба было азірнуцца, узгадаць сябе маладой нявестай, калі Бог знайшоў яе для Ісаака і даў ёй усё неабходнае, каб здзейсніць праз яе сваё абяцанне. Яна забылася на цуды, якія Бог зрабіў у яе жыцці, і пачала сама кіраваць. Яна не знайшла нічога лепшага, як хітраваць і падбухторваць да падману. Няхай памылкі Рэбекі нагадваюць нам, што Бог здольны зрабіць усё, што запланаваў для нас, калі мы пусцім яго ў сваю сітуацыю і дазволім распараджацца ў ёй. Бог хоча найлепшага для нас, для нашага шлюбу і сям'і, і таму маліцеся яму і прасіце дапамагчы, якой бы ні была сітуацыя. Давайце зараз разам папросім Божай дапамогі. Дарагі Ойча, дзякуй, што ты жадаеш найлепшага для кожнай з нас, што клапоцішся пра нашы адносіны. Дзякуй, што беражэш нас і адводзіш тых, хто не стаў бы добрым мужам. Дзякуй, што для кожнай ты ўжо падрыхтаваў мужа па сэрцы тваім. Дапамажы нам давяраць табе ў гэтым выбары. Прашу цябе за адзінокіх дзяўчат, калі ласка, дапамажы ім мець веру і давяраць табе адносіны ў сваім жыцці. Дапамажы не браць усё ў свае рукі, як Рэбека, а дазволіць вырашаць табе. Пайшлі кожнай добрага мужа, які кахае яе і верыць у цябе. Дай пэўнасці, што ты зробіш найлепшы выбар. Урэшце рэшт, ты самы мудры тата, якога мы калі-небудзь маглі мець. Слава табе, наш Господ. Амен.
проникают в воду, Бог благословляет. Так небо пром не проникают в воду, Бог благословляет. Так небо пром не проникают в воду, Бог благословляет. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы вучыліся давяраць Богу сваё жаночае шчасце. Калі ты яшчэ не сустрэла адзінага наканаванага табе, зычу расслабіцца і скарыцца прад Божай воляй. Запытвай, шукай яго волі і вер, што Божы план найлепшы. А я чыста па-жаночы зычу табе сустрэць таго, побач з кім ноша лягчэе, а крылы растуць. Як у вершы Ніны Чарнейкі «Толькі з табою». Толькі з табою побач я жанчына, я прыгажуня, нават каралева. Па вуліцы іду, і ўсе мужчыны глядзяць на нас і справа, ды і злева. Калі адна, нікому не патрэбна, ніхто не кіне на мяне пагляд. З табою побач людзі ў захапленні, як нам зайздросцяць, як услед глядзяць. Так, я з табою побач, быццам фея, гарод прыгажосці незямной. І што са мной, ніяк не разумею, мо проста ад таго, што ты са мной. Скарбонка. Дарагая дзяўчынка, Бог дзейнічае ў тваім жыцці. Ён усё яшчэ вядзе людзей так, як рабіў гэта ў біблійных гісторыях. Мы можам атрымаць кіраўніцтва праз словы іншых людзей або праз абставіны, і мы будзем лепш заўважаць яго знакі, калі станем бліжэй ведаць Бога. Праз малітвы, размовы з ім, чытанне і разбор Бібліі і праз нашы сустрэчы на тэрыторыі жанчын надзеі. Пішыце свае назіранні і разважанні на e-mail women of hope bell у адно слова @gmail.com або па адрасе Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224-020, горад Брэст 20. А паміж выпускамі мы збіраемся ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі». Я, Тацяна Немчанінава, удзячная вам за сённяшнюю сустрэчу. Веру, што пасля яе мы ўсе сталі бліжэй да Бога і ясней убачылі яго шляхі для сябе. Будьце добраславёнымі, мае дарагія жанчыны надзеі. У кожний момент у перамені побач ти. У кожнай скрусе ти моя моц побач ти. У шторме ти мир, на голос пойду твой. Я з немочи выйду, попомню, что ты тримаешь мой свет. Тримаюся надей, у ласки я стою, контроль я отдаю, я скараюся тебе. Моей души ты якорь, войча ты неизменный ёсть. Люблю тебе, люблю тебе. Великий збаўца, надзейны сябар побач ты. Цярплівы тата, мяне прыняў побач ты. У шторме ты мир, на голос пойду твой. Я з немочи выйду, попомню, что ты тримаешь мой свет. Тримаюся надей, у ласці я стою,
Контроль я отдаю, я скараюся табе. Маёй душы ты якар, войча ты нязменны ёсць. Люблю цябе, назаўсёды запомню твае абяцанні. Ты мой абаронца, спадзяванне маё. Ты мой збавіцель, надзея, прытулак. Твою любоў назаўсёды давяраю табе. Назаўсёды запомню твае абяцанні. Ты мой абаронца, спадзяванне маё. Ты мой збавіцель, надзея, прытулак. Твая любоў назаўсёды давяраю табе. Трымаюся надзеі, ласы я стаю. Контроль я отдаю, я скараюся табе. Маёй душы ты якар, войча ты нязменны ёсць. Люблю цябе, люблю цябе.